І знову неділя, і знову вітаю вас усіх, хто тим ці іншим способом потрапіў на гэты эфір. Адпішыце адразу, калі хтосьці там адразу так глядзіць на конт гуку. Не зважайце, што ў мяне трошкі тут голас такі можа быць сеплаваты. Я трошкі застудзіўся і выбачце, што трошкі спазніўся. Хацеў тут одну штуку дадаць і, в прынцыпе, дадаў. Ось, вітаю адразу Анкл Хога. Ось, дякую за, як там кажуть, за службу. Ось, вибачте. Сука, ще гаряче. Почекаємо, покуль остине. Чайку заварив собі. Каб ніяк не здохнуть під кінець стріму. Ось, а почнемо ми трошки одразу так з старту, з новини, якої нема у назве, нема там у першапачатковому гэтаму аглядзе. Навіны пра тое, што 16 числа загінуў яшчэ адзін беларускі добраахвотнік, які змагаўся за Украіну на пазыўны рыжы. Я знаў гэтага чалавека, мы з ім разом яшчэ былі з баявых у Миколаевскай обласці. Это станция Калининдорф. Потом там Мураховка, штурм Лозового, Северодонецк, Лисичанск. Там мы с этим человеком разом были, скажем так. Не могу сказать, что мы там были там друзьяки, але, скажем так, один одного ведали. И, вот, можно сказать, что поважали за пэўныя рэчы. Ось, перацяналіся і пасля гэтага там на некаторых акцыях у Киеве сустрачаліся. Ось, і, на жаль, ось сёння выйшла навіна, што ось 2 дні таму ён загінуў. Ось, было яму 26 гадоў, 98-го году народжання. Ось, і хочу паказаць вам ось такое старое відэа з гэтым чалавекам, якое яшчэ у свой час было на канале, калі гэты канал быў каналам батальёну Волат. Ось, звичайно, шкода, але, скажімо так, війна така рэч, що такі падзеі адбываюцца пастаянна, якби ўжо ось як там ось літаральна там некалькі гэтых самых хвілін таму там размаўлялі пра гэта з знаёмай. Ось што ты да гэтага звыкаеш, але гэта не тая рэч, да якой хацелася б звыкаць звычайна. Але ты разумееш просто, калі ты адэкватны чалавек, ты разумееш, што гэта вайна, а на вайне гінуць людзі. І тое, што там беларусы, напрыклад, могуць не гінуць, гэта смешна. А не смешна іншае, не смешна тое, што амаль што ўсе ось на каго як падпісаны, прынамсі, не ў Тэлеграме, а ў Інстаграме. Усіх былых добраахвотнікаў, тых, хто ёсць зараз добраахвотнікамі, ці там на каналах нейкіх беларускіх падраздзяленняў, акрамя палка Каліноўскага. Ось, пра яго згадалі. Павыкладалі там гісторыі з ім, розныя там відэа, фота і так далей. Ось. А што ж сумнага, запытаеце вы? А сумна тое, што усялякія кабінетныя мышы нічога пра яго не напісалі. Ось, яны напішуць пра якую-небудзь там нібыта былую
палідзняволеную, ці нават былую палідзняволеную, якую просто там пасадзілі за пратэсты, за тое, што яна там дзесьці пагуляла ў нядзелю і патрапіла на камеру, якую затрымалі, і там праз нейкія гэтыя самыя рэчы яна там памерла. Ці там штосьці з ёй сталася. Пра гэта на ўсіх каналах Ціханаўскай напішуць хутчэй, ніж пра тое, што нейкі добраахвотнік загінуў. Таму што на загіблага добраахвотніка ты гранты не папіліш, і ніхто іх табе не дасць проста. Таму што вайну, скажем так, не любяць фінансаваць. Ось, а усялякія вось гэтыя хуйні накшталт там палітвязняў, салідарнасці там і гэтак далей, свабоды слова, пад гэта прям можна прям грысці, як то кажуць, лапатай. Ось гэтыя гранты. Ось, а пад добраахвотнікаў ты нічога такога не атрымаеш. Ось, таму гэта не дзіўуе, ось, але гэта паказвае ўзровень, уласна, падтрымкі. Бо калі всялякія гэтыя Ціханаўскія і всялякія іншыя гэтыя піздоты кажуць, што мы вось там падтрымліваем Украіну і гэтак далей, а потым нават не ўзгадваюць пра тое, што вось тут чалавек загінуў беларускі з беларускім паспартам, змагаючыся за Украіну. Гэта нейкае блюзнірства, як па мне. Вітаю пана Ікса. Таксама. Так, давайте ўжо, в принципе, 10 хвілін амаль што, я спазніўся яшчэ на 2, 7 хвілін. Выдзелілі гэтай справе і добра. Так, са звукам, я так разумею, все добра. Тому што, па праграме мне все добра паказвае. Я потым сам, калі буду пераглядаць, паслухаю, як гэта гучыць, таму што трошкі я тут утручаўся ў наладкі звука. Трошкі спробаваў гэта ўсё зрабіць больш якаснае. Да таго, што мне тут мова змянілася пасля аднаўлення гэтай самай. І фільтры, скажем так, расейскамоўныя фільтры, на мове, якой было да гэтага праграма, гэта ОБС-ка, і беларускамоўныя фільтры, яны, нават калі гэта адны і тыя ж фільтры, яны як розныя значацца ў гэтай самай, у спісе гэтых самых фільтраў. Але урахоўваючы, што ніхто нічога не піша, значыцца все добра са звукам. Пачнем з чаго? Чаёк, хуета. Пачнем з таго, што ось панядзелак, ці нават у нядзелю гэта сталася, што пачаў там Трамп пачаў верашчаць пра тое, што ось, нібыта я дамовіўся, Пуцін мне там падаў сігнал, не ведаю, якім чынам, там, семафорам, ці там азбукай Морзе, праз стенаграму, ці як-небудзь, не ведаю, якім чынам, але Пуцін падаў гэты самы сігнал. Ось Трамп сказаў, што все, давайте ўжо перамовы ў Турэччыне, у Стамбуле, давайте перамовы, я асабіста буду там, ось, і гатовы размаўляць на рахунак ось прыпынення вагню ва ўкраіне. Ось, і Трамп адразу пачаў гэта ўсё неяк з гэтым усім насіцца, як з гэтым залатым яйкам, ось, і пачаў там страшыць гэтыя пасты ў Твітары пра тое, што ўсё, Украіна проста павінна імгненна пагадзіцца вось на гэтыя перамовы ў Стамбуле 15 числа, гэта чацвер, калі я не памыляюся. Ось, бо калі не пагадзіцца гэта ўсё, гэта там прояў нейкай знявагі, нежадання міру і гэтак далей, таму проста маланкава павінна Украіна на гэта ўсё пагадзіцца. І, як не дзіўна, Зеленскі даволі хутка на гэта ўсё адрэагаваў і сказаў, што так, я гатовы. Сказаў, я гатовы і прысутнічаць на гэтых перамовах асабіста. Ось, і размаўляць з Пуціним за пасярэдніцтвам там Спалучаных Штатаў ці таго ж самага Эрдагана Турэччыны. Ось, і потым пачаліся, як то кажуць, мемы. Ось, адзін з гэтых мемаў, гэта, значит, нібыта там
перапіска Зеленскага і Пуціна. Типа Путін піша там давай у чацвер у Турэччыне. І Зеленскі там я буду, а Путін, а я ні. Ось. І, карацей кажучи, Путін злівся. Сказав, що ну нібито там йому не обов'язково там їхати, і вогуле нема там сенсу у гэтым, ёсць там іншыя людзі. Ось. І да апошняга цягнулі ось гэту, як то кажуць, кота за яйца. І ніхто не было інфармацыі пра тое, ці будзе ўвогуле там нармальны склад гэтай самай дэлегацыі, таму што не было зразумела, хто будзе прадстаўляць увогуле Расію. Ці там будзе Лаўроў, там Піськоў гэты, ці там гаварящы конь, ці гаварящыя усы. Ось, у выніку ўвогуле нікаго не было. Нікога не было з тых, хто, ну, скажем так, уваходзіць у гэтую вышэйшую лігу, скажем так, людзей, якія на штосьці ўплываюць, ну, пасля Пуціна, звычайна, у Расіі. Выбачце, я буду частенька чаёк сербаць, таму што я трошкі застудзіўся, і трошкі мяне з горлам праблемы. Ось. І смешна там дэлегацыя, нават не запісваў, не запамятоўваў, хто там у гэтай дэлегацыі, там нейкія замаў, карацей, нейкае зборышча нейкіх нонеймаў, якіх нібыта там надзялілі правам ось весці ось гэтыя перамовы і пра штосьці там дамаўляцца. З іншага боку, Украіна таксама, ну, звычайна, що Зеленскі адмовіўся ў гэтым усім прымаць удзел, што, ў прынцыпе, лагічна. Пры тым, што ён ўсё ж такі быў сам у Турэччыне, але там з іншымі людзьмі сустракаўся. Ось, але, скажем так, каб не ударыць, як то кажуць, у бруд тварам перад заходнімі партнерамі, склад быў у украінскай дэлегацыі даволі такі нармальны. Быў там галава СБУ Малюк, Рустэм Умераў, гэта міністр абароны, і быў Ермак, другі прэзідэнт. Першы пасля Бога, як так кажуць. Ермак. Тобто, ну, дэлегацыя даволі такая сур'ёзная. Адна толькі прысутнасць Малюка, гэта ўжо сведчанне пра тое, што гэта даволі сур'ёзная дэлегацыя. Ну, але пасля таго, як стала вядома, што дэлегацыя з боку Расіі смешная, клоунская, такая ні пра што, скажем так, стала зразумела, што нейкіх сур'ёзных вынікаў чакаць ад гэтых перамоў, ну, в прынцыпе, я да гэтага не чакаў нічого такога, што там штосьці можа адбыцца, але пасля вось гэтых штук, пасля вось абвешчання вось гэтага, хто там будзе прадстаўніком на гэтых дэлегацыях ад Расіі, стала зразумела, што, ну, нават не будуць спробаваць дамаўляцца. Просто нейкіх нонеймаў правілі, нейкія там інструкцыі ім далі, там што казаць, што не казаць, там, ну і гэтак далей. І выглядала гэта ўсё даволі камедна. Ось, камедна, смешна і незразумела. Ну, для, скажем так, адэкватнага чалавека, то мае там нейкае сваё меркаванне, сваю думку і гэтак далей. Ось. Што далей? А далей, як такі адказ на вось гэтую смешную дэлегацыю расійскую, ось, пры тым, што як бы украінская дэлегацыя была нармальная, адказ быў даволі цікавы. Ось, бо, ну, мне было цікава, як адрэагуе Украіна уласна вось на гэты клоунскі склад расійскай дэлегацыі. Ось, адрэагавалі проста, ну, калі б была шляпа, я б гэтую шляпу перад людзьмі, якія гэта выгадалі, я б гэтую шляпу уласна зняў.
А выгадалі яны тое, што украінская дэлегацыя размаўляла з расійскай дэлегацыяй за дапамогай перакладача. Ось, для вас, мабыць, гэта так, типа, блядь, перакладач і перакладач. Ось, але гэта, на мой погляд, гэта просто максімальны ўзровень прыніжання, якое толькі можна было б зрабіць. Ось, пры гэтым, не паказаўшы сябе нейкім там ебанько ці долбаёбам. Ось, максімальны ўзровень, як можна было прынізіць вось гэтых нонеймаў, якіх там прызначылі весці гэтыя перамовы. Ось, гэта размаўляць з імі праз перакладача. Ось, таму што так, я сумняваюся, што украінскія прадстаўнікі не разумелі таго, што ім кажуць расійскія апаненты, але пры гэтым расійскія апаненты на 100%, я ўпэўнены, нават на 1000, калі можна было б там паставіць на гэта ўсё грошы, я б паставіў бы ўсё, што ў мяне ёсць. Ось, яны нічога не разумелі з таго, што украінцы, украінская дэлегацыя казала на украінскай мове. Ось, і ў гэтым і было, уласна, ось гэтае ось прыніжанне. Ось, і такое, калі можна так сказаць, адмяжоўванне і паказ таго, што мы з вамі ввогуле не аднолькавыя. І мова ў нас розная, і вы нас не разумееце і не зразумееце ніколі, таму што вы, умоўна кажучы, быдлота. Ось, таму, калі я ось гэтую навіну прачытаў пра ось тое, што там размаўлялі за дапамогай перакладача, так як трошки цішэй зраблю, бо бачу, час ад часу у чырвоную зону залятае звук. Выбачце. Ось, і гэта проста была такая прям, як нейкая аддушына, таму што ты разумееш, што там нічога не адбываецца, нічога там не будзе, ось, і неяк гэта ўсё выглядае даволі прынізліва для Украіны, і шось такіх нейкіх там нонеймаў, нейкіх бичэй, умоўна кажучы, з вуліцы, якіх там схапілі за шкірку і там адправілі на гэтыя перамовы. Ось, таму ось такі ось адказ дыпламатычны даволі, прычым які там нічога не парушуе. Ось, гэта просто прям, як то кажуць, вішенка на торце. Ось была самая цікавая, можна сказаць, гэта было самае цікавае, што было в гэтых перамовах. Ось, бо, казаць там пра нейкія дамоўленасці, пра тое, пра што там хацелі дамовіцца, ці маглі дамовіцца, гэта было смешна. Мне, уласна, было зразумела, адразу, што там, ні пра што там ніхто не дамовіцца. І сыходзячы са складу расійскай дэлегацыі, было зразумела, што яны нават не тое, што ні пра што не дамовяцца, яны нават не будуць намагацца пра штосьці дамовіцца. Ім проста гэта не цікава, таму што кампетэнцыя і ўплыў людзей, якія былі там упаўнаважаныя нібыта весці гэтыя перамовы, гэта проста, нонеймы, карацей. Нонеймы. Для тых, хто не разумее, з англійскай мовы гэта людзі без імя. Тобто нонейм. Тобто адсутнічаюче, блядь, я вже затейму. Ось, карацей, людзі без імя. І ось тыя, хто прадстаўляў, уласна, Расію, гэта ось тыя самыя людзі без імя, якіх, яны ніхто і зваць іх ніяк. З ними домовлятися без толку, а трампоніться конкретно. Про Трампа я ще скажу. Там это все еще не... Это еще не все. Ось, і карацей. Зразумела было, што там ніякіх дамоўленасцяў не было, але нейкае там резюме гэтага ўсяго патрэбна было вывесці, і выглядала гэтае резюме як тое, што дамовіліся дамаўляцца, што нібыта там далей там яшчэ дзе-небудзь там сустрэнемся і працягнем там размову. Ось, і потым пасля гэтага ўсяго, пасля вось гэтых выступаў усялякіх, пачаліся ось так званыя інсайды, дзе пачалі выцікаць усялякія звесткі пра тое, што нібыта
Не памятаю, як там гэтага галоўнога расейца звалі, ачкастага гэтага. Вось, які нібыта сказаў, што Расія, ну, калі Украіна не пагодзіцца на ось, умовы Расіі, Расія можа весці гэтую вайну бясконца. Ось, бясконца, ось, як я там у чаціку Тимура Філоненка жартаваў, Расія можа весці вайну бясконца, пакуль той, хто яе вядзе, не прачнецца. Бо калі ён прачнецца, ён зразумее, што ён ужо ўсраўся і ўсё, што можна было, праграў. Ось, таксама пра всялякія пагрозы з боку расійскай дэлегацыі, пра тое, што нібыта там, калі там штосьці не падобаецца, там, як гэта было там калісьці, то мы можам яшчэ там больш чаго дадаць. Ось, і гэтыя смешныя патрабаванні былі нібыта вывесці войскі прямо аж з Херсонскай, Донецкай, Луганскай і Запорозскай абласцей, нібыта па абласных мерах. Вітаю таксама Наталю Палішук у чаце. Ось, і, ну, і ўсё гэта, ну, вельмі смешна выглядала. Усе гэтыя інсайдерская вось гэтая інфармацыя пра тое, што там як адбывалася, ну, зразумела, што гэта ўзровень гэтых перамоў, гэта, ну, як там размаўляць за гаражамі. Ось, толькі, скажем так, калі з адной стороны прыйшлі нармальныя людзі, скажем так, дзелавыя, адэкватныя, а з іншага боку нейкія, ну, гапатанне, якая прыйшла, ось, і штосьці там пагрожвала. Ось. Таму, ну, і чакаць, што там штосьці з гэтага атрымаецца, было дзіўна. Десь і Алекс Шейн прапав, а хацелася б пачуць яго думку на рахунок трампоні і выбору великого американского народу. Але, хоча Алекс Шейн легендарний воїн, але його ганіння на нас, що ми так голосуємо, але америкоси не краще. Не знаю, ці про того Алекса Шейна, якого... Ну, я просто не знаю, ці це Алекс Шейн, але якийсь там ёсць у мяне ў памяці гэты амерыканскі баяр, які там щось там багата дазваляе сабе казаць. Ну, але, ну, неважно. В принципе, тут гісторыя яна сама ўсё расставіць на свае месцы і ўжо пачала расставляць, ужо нават гэтай лідары Ірану кажуць пра тое, што словы Трампа, ну, калі казаць ужо там не вельмі прямым тэкстам, то тое, што кажа Трамп, гэта пиздабольство. Ось, не памятаю, як там дакладна гэта ўсё звучала, ось, гучала уласна ось у прэс-камюніке ось гэтага лідара Ірану, але там было сказано, што Трамп слабкі, і ягоныя рэчанні, будь-якія выказванні, іх увогуле не трэба ўспрымаць усур'ёз, яны просто, ну, смешныя. Ось. І калі ўжо нават іранцы пачалі вось пра гэта казаць, ну, што там пра нейкага Алекса Шейна? Ну, каго будзе цікавіць гэты Алекс Шейн? Ну, у Трампа не тое, що, ну, не сказав би там, як Наталя кажете, що він схоже хворий, схоже в нього деменція. Ні, у його, як то кажуть, якщо російська абревіатура, ЧСВ просто дуже роздуте. І ось це його не ЧСВ, почуття особистої впливовості, ось, яно дуже хутко вибухне. І вибухне прям так, що, я впевнений, разлетиться по всьому этому самому. По всьому, короче, всюди разлетиться. Ой, смердеть буде повсюль. Ось гэтым ягоным пачуццём уласнай важлівасці. Ось, і як я казав на минулому, наприклад, стрімі,
не праходзіць і тыдня, каб Трамп не ўсраўся. І на гэтым тыдні Трамп усраўся двойчы. Першы раз ён усраўся, калі ён заявіў, што все, мы больш не ваюем з хусітамі. Не ваюем з хусітамі, таму што якось неяк не перамагаем хусітаў. Звычайна Трамп так не сказаў, што мы не можам нейкіх туземцаў там на аравійскім гэтым паўвостраве перамагчы. Але выбачце. Але вайну з хусітамі ён прыпыніў, таму што там хусіты збілі F-35, гэта на даны момант самы там новы вынішчваць. Пакуль што F-47 не выпусцілі. Потым там нейкія БПЛА такія, як на типу байрактараў, нейкія там разведвальныя, там і якія там бомбардаваць можна, карацей, такія $1 мільярд яны там каштуюць. Іх таксама там штук 8 ужо збілі хусіты. Прычым, збілі, можна сказаць нават, што збілі коп'ямі. Таму што даволі, скажем так, на сучасны момант даволі прымітыўнымі сродкамі супрацьпаветранай абароны яны гэта ўсё знішчылі. І, скажем так, ракета гэтай супрацьпаветранай абароны ў параўнанні з коштам гэтага беспілотніка, гэта як, я не знаю, що параўнаць, як гадзіннік луч беларускі і якія-небудзь роліксы. І таму не дзіўна, што Трамп проста гэта прыпыніў, таму што, па-першае, гэтых хусітаў немагчыма перамагчы. І як бы там гэтай перамогі не капнеш сабе ў вены. Таму што яны там недзе там у пустэлях пастаянна хаваюцца. І знайсці там, як звычайна амерыкосы любяць, там знайсці, там все разбамбіць нахуй ушчэнт. Тут не выйдзе, таму што, а што бомбіць яны там у пустэлі дзесь. Там яшчэ знайдзі там у гэтай пустэлі. Але пры гэтым яны яшчэ і Спалучаным Штатам нейкую шкоду робяць тым, што збіваюць сялякі беспілотнікі, F-35 таксама збілі. І гэта было фіаска нумар 1. Так не, тое, што хусіты, нічога сабе хусіты збілі літак, яны, гэта ўжо даўно, гэта ўжо тыдні там 2 ці 3, ці нават больш. Была інфармацыя пра тое, што збілі F-35, прычым, гэта нават не F-16, бо F-16 гэта 4-е пакаленне, а F-35 гэта ўжо 5-е пакаленне гэтых штурмавых самалётаў. Таму там так нармальна трошкі падгарела. І чымсьці гэта вайна з хусітамі, як і нагадвае гэты Афганістан таксама, дзе ўсё бамбілі, але так і не разбамбілі нічога. І проста потым з'ебаліся адтуль. Таму смешна. Асабліва паказала добра сабе кітайскі вынішчвач, дэшэвы, які збылі 5 літаків і ноді, а з Китаю сміяліся, це серйозна сила. Гэта падчас там гэтай інда-пакістанскага гэтага канфлікту. Насамрэч, кітайцы, у іх все добра з военно-прамысловым комплексам. Не гледзячы на тое, што там у іх там гэты камунізм, які раўняюць звычайна, дароўнююць з саўком. Але ўсё ж такі варта памятаць, што Кітай гэта ўсё ж такі тэхналагічна больш развітая краіна, хай там не па ўсёй яе тэрыторыі, больш развітая краіна, чым Расія. Бо ўсё ж такі ёсць там часціны Кітаю
скажу так, якія там, умоўна кажучы, там аграрныя ці ўвогуле там горы нейкія, там, ну, там нічога немає. А ёсць рэальна ось такія індустрыяльныя часціны, дзе прям, ну, дзе айфоны на тыя ж самыя збіраюць, і Тэслы збіраюць, і чыпы гэтыя паяюць, нано там валакном гэтым, ці як там іх, карацей. Ну, тобто тэхналогій у Кітаі ну, хапае. І не дзіўна, што яны могуць там укладаць грошы ось у развіццё тэхналогій, якія у тым ліку могуць быць ужытыя і ў военно-прамысловым комплексе. Вітаю таксама Дар'ю Кірі. Ось таму мяне не дзівуе тое, што Кітай так, ну, даволі, ну, не адстае ад нейкіх заходніх гэтых самых аналагаў зброі. Ну, да таго, што іх прям адзіны іх мінус, да тое, што ім няма дзе іх выпрабоўваць, гэта ўсё. Ось, але вось, бачыце, ось канфлікт Пакістана, Індіі, ось його вже випробували, скажімо так, безпосередньо у бойових умовах. Китайці ще можуть і завалити америкосів, я так розумію. Одне діло бородачі виганяти в пустелі, а інше потужна держава. Ну, насамрэч, у таких ось сутыкненнях штатам нават зручней. Ось, бо, скажімо так, по прикладу ось тих же самих хусітів, де, ну, америкосы просто всрались. І коли згадати В'єтнам, де америкосы так само всрались, ось, тому що яны там разраховували на тое, що ось ми будемо зараз воювати армія на армію. Ми приїдемо, там висадимося, там гэты, створимо там гэты, як то кажуть, танковий кулак, там наступальну нейкую гэту самую силу, і все, і ми там усіх там просто там зметем просто, сотрем з твару зямлі. Ось, але як такової регулярної армії то во В'єтнамі на той момент і не було. Це були просто нейкі партизанські суполки, ось, які там хавалися в гэтых джунглях, рылі норы і гэтак далей. І таму амерыканцы нічога не маглі там зрабіць. Яны там так палівалі там гэтую землю напалмом, але як бы ты паліў напалмом, зайшоў там, а тебе там на всяких пастках і з нор повилазили, і тебе там забивають, а ти навіть, ну, не можеш нічого зробити, тому що ти просто не готовий до такої війни. Ось, і, скажімо так, коли розглядати ось таке прямое сутикнення двох держав, тобто там, умовно кажуть, там стінка на стінку, ну, там армія на армію, ну, я б не сказав, що там Штаты могуць штосьці прайграць, таму што ўсё ж такі баявы досвед у іх ёсць. Яны ёсць іхні кантынгент у тых жа краінах Афрыкі. Ось, Афрыка там пастаянна ваюе. Ось, да таго ж всялякія гэтыя Іракі, Іраны, дзе там всялякія сухапутныя гэтыя аперацыі Сполучаныя Штаты праводзілі, які-ніякі вопыт яны там ўсё ж такі атрымлівалі. А Китай, в свою чергу, ну, тільки там вучэнні поблизу Тайваня, чи там Індонезії проводив. Больше, ну, якби, такое. Ну, можна сказати, що там яшчэ, там зараз там, колькі там китайців відправили на Донбас. Ось, вчитися закапуватися глибей. Ось, тому тут такое. Ну, і повернемся, так, зараз про Корею, там прочитаю. Корея, там теж вони всралися, бо півмільйона китайських добровольців дали результати. Кажу, коли там, ось, гэта, умовно кажучи, стінка на стінку, там уже ёсць нейкія варіанти. А просто, наприклад, якось брати тих же хусітів, той же Афганістан, с талибами той же Вьетнам, ну, там просто, там не стенка на стенку. Ты приходишь махаться стенка на стенку, а другая стенка просто не пришла. И она вырашила, что она там десь і у інших обставинах лепш тебе там знішить, ніж ось так ось стенка на стенку буде з тобою махатися. Ось. Ой, вибачте. Я кажу, що російські військові інструктори
у В'єтнамі використовували технологію УПА, якщо СССР проти УПА воювали до 63-го. Ну, там шмат всього було намішано. Хто там чому вийшов. Ну, тому що, ну, реально там, скажімо так, є багато, не тільки там УПА, у той же Білорусі були партизанські рухи під час Другої сусвітньої війни. Ось, і в Україні вони ще більш були розвіднені ці партизанські рухи. Ось, і, власне, ось во В'єтнамі це була, ну, партизанська війна. Там, ну, не було ось цієї регулярної, як то кажуть, армії. Там просто ось були ось які групи, які там так чи інакше підсирали Сполученим Штатам. Так по криху потрошки откусували ось свої шматочки. Ось, і таким чином просто змушували, як то кажуть, спердоляти до Сполучених Штатів. Ось, але це перше, у чому срався Трамп, це він програв війну хусітам. Ой, чайок, заебись. Ось, другое, в чым ён усраўся, гэта тое, што ён сказаў, назваў прычыну, чаму ён не паляцеў на перамовы, ось, якія былі ў Турэччыне. І ён сказаў, ну, як бы, чаму я палечу? Ну, пачалося з таго, што ён пачаў адказваць на пытанне, чаму Пуцін не паляцеў у Турэччыну. І там было, що, ну, якби, а навошта Пуціну ляцець у Турэччыну, калі я туды не лячу? Гэта ж, ну, якби, зразумела, бо, ну, якби, дзе Пуцін, а дзе Зеленскі? Гэта ж нібыта іншага ўзроўню гэтыя самыя прадстаўнікі сваіх краін у пустой галаве Трампа. У рыжай пустой галаве Трампа. Ось, але пры гэтым ён да апошняга там казаў, што я там, ён там быў там у Саудаўскай Аравіі, ці дзе ён там быў, у Катары, там, карацей, там недалёка, карацей, ён быў, летаў там з сваімі афіцыйнымі візітамі. Ось, і да апошняга ён прям казаў, што калі будзе трэба, я там прылящу, я там все там гэта самае, але калі дазнаўся, што Пуцін не прыляціць, все, адразу пачалася новая гісторыя, новыя, як то кажуць, стендапы, новыя жарты. Ось, і былі яны смешныя на такі ж самы фармат, як было смешна пра тое, што я скончу вайну за 24 гадзіны яшчэ да таго, як увайду ў авальны кабінет. Ось, таму усраўся яшчэ ось і ў гэтым. Просто паказаў, што у яго уяве Пуцін больш уплывовы палітык, ніж Зеленскі. Ось, і нібыта Зеленскі і Пуцін гэта людзі іншых статусаў, хаця і той прэзідэнт, хаця да другага, гэта да Пуціна, там яшчэ пытанне ось, легітымнасці выбараў і гэтак далей, як, в прынцыпе, у Беларусі. Ось, таму хто там яшчэ больш, скажем, больш ці менш легітымны, ці адпавядае сваёй пасадзе, пытанне, але не для Трампа. Ось, і на гэтым фоне яшчэ потым ось гэта заява лідара Ірану пра тое, што ўвогуле не варта спрыймаць сур'ёзна тое, што кажа Трамп, таму што тое, што ён кажа, гэта поўная маячня, і нічога з таго, што ён там, чым ён пагражае, у выніку не здзейсняецца. Ось, і в прынцыпе, не можу з гэтым не пагадзіцца. Ну, і ўжо ён, скажем так, рыхтуе падмурак да таго, як ён усрэцца на наступным тыдні. На наступным тыдні Трамп зноў усрэцца, а усрэцца ён якім чынам? У панядзелак ён будзе тэлефанаваць Пуціну. Ужо там прям ва ўсіх, дзе можна, толькі ён там пра гэта пиздзіць, што все, я там у панядзелак як затэлефаную Пуціну, і мы як дамовімся, і як будуць там такія класныя ў нас гэтыя самыя размовы, і просто результаты будуць такія цудоўныя, што вы все ахуееце ад таго, які я ўплывовы прэзідэнт. Але
Щось мені підказує, що возьме Путін отак Трампа, отак от на хуй посадить і отак от повертить. Ось, і скаже, іди-ка ти, Дональд Дакович, там до себе бургери свої хавай і уволь в край. Ось, а Трамп навіть не зрозуміє того, що його ось тільки що виїбали, і треба вже в штані потрібно вже одягати. Ось, тому записуйте. Я 100%, я навіть зроблю це, виріжу у особне відео, і коли це все станеться, я закину це в Телеграм з назвою, а я ж вам про це казав. Ось. Тому так, там щось Дар'я Кірі написала, і YouTube це... А Дар'я Кірі вже видалила. Чи ні? А ні, не видалила. Все. Бачу, що в этом нема. У Ютубі. А то ось тут на екранчику, от тут. Не, мимо. Вот тут. И ниже. Вот тут. Все есть. Я говорю, интернет и все пам'ятаємо. Просто до чого всі дуже недооцінюють Китай, а це серйозна держава. Хоча, може, треба америкосам трохи по шапці отримати, щоб вони спустилися на землю. Ну, згоден. І насамреч, я б навіть на боку Сполучених Штатів я б не спробував рятувати Росію. Я б наоборот, я б спробував домовитися з Китаєм, скажем так, посилить позиции Китая, зруйновать просто к хуям эту Россию, и домовиться с Китаем. Домовиться, ну, скажем так, коли ранее почаствовать в этой холодной войны в основном разглядали это Советский Союз, Советский Зв'яз, як основную эту самую, основную силу ось гэтых, скажем так, камуністычных краінаў. Ось, то зараз гэта можа лепш, каб гэта стаў Кітай, тому што ён больш прагназованы, ён больш адэкватны. Ось, у плане нават таго ж самага кіраўніцтва, ось, і ўплыву. Ось, а што стасуецца Расіі, ну, просто, ну, нема сэнсу там пра што дамаўляцца. Ось, і, скажем так, на месцы Китаю, Сполученых Штатаў я б просто знішыў просто Расію максімальна. Дамовіўся з Китаем пра нейкія там нават гэтыя пільгі, льготы, нейкую там торговлю, обмены там всялякія і гэтак далей. Ось, таму што гэта хаця б, ну, прагназавана. Гэта, ну, з Китаем можна спрагназаваць, і з Китаем можна дамовіцца. Ось, ну, при тым, што там, ну, не тое, што там на 100% будучы упэўненым, што Китай будзе затрымлівацца гэтых дамоў, але хаця б на 90% быць упэўненым, што Китай будзе датрымлівацца гэтых вось дамоўленасцяў. Ось, і таму я б, напрыклад, ось гэта, такога фармату развіццё падзеяў мне было б больш нават цікавае, і яно было б прасцей у дасягненні, і яно б больш дало бы Сполученым Штатам. Ось, у плане тавараобмену і там нейкага іншага гандлю, і просто нават супрацы нейкай з Китаем, ніж з Расіяй. І той же самы кітайскі рынок больш такі прываблівы для нейкіх, нават для вырабніцтва амерыканскіх кампаній, ніж расійскі рынок. Ось, таму мне ось так ось бы больш падобалася. Ось. Хуйло не палітык, він злачынец. Ну, зразумела, чаму YouTube гэта ўсё заблакаваў. Так, але виробництво нове принесли в 2000-му, економіку Китаю почали піднімати після 2000-го, коли СССР вже давно не було. Ну, так зрозуміло, тому що у Китаї є технологічне розвиття.
Тобто Расія по факту там калі не браць там вось гэтыя абласныя цэнтры еўрапейскія там Москву, Піцер там і що там яшчэ там. Толькі там, умоўна кажучы, штосьці развівалася. А сялякія вось там за Уралам там увогуле як жылі, умоўна кажучы, у гэтым саўку, так яны так і засталіся там у гэтым саўку. Нічога не змянілася, там ні нейкая інфраструктура там новая, там ні штосьці такое, там не новыя будынкі нейкія. Всё як быў гэты савок, так ён там і застаўся. Вось там за Уралам, у Сібіры там і гэтак далей. Ось, а Кітай все ж таки так ёсць у яго таксама рэгіёны, якія просто у сілу таго, што яны геаграфічна незручна расташованы, яны там не развіваюцца. Ось, але пры гэтым ёсць развіццё той же самай навукі, ёсць развіццё тэхналогіяў і ёсць самаразвіццёвасць тэхналогіяў і всялякіх навуковых рэчаў, яно больш спрыяе Кітаю. Ось. І да таго ж наяўнасць вось такіх, умоўна кажучы, бедных рэгіёнаў, дзе адкрыццё будь-якога вырабніцтва, яно робіць яго танным, просто таму, што там працоўная сіла будзе таннай. Таму што там, ты будзеш там, умоўна кажучы, там пахаць у сваім полі, каб там нейкія там, умоўна кажучы, капейкі атрымаць. Ось, і ты там пойдзеш круціць гайкі, там, умоўна кажучы, на той же самы завод Тесла, нават там без адукацыі. Ось, і будеш атрымліваць нармальныя грошы. Звычайна, што ты пойдзеш на завод Тесла і атрымліваць нармальныя грошы. Ось, таму, і тэхналогіі, развіццё тэхналогіяў, яно дазваляе гэта рабіць уласна ў Кітаі. Да таго ж, некаторыя тэхналогіі з Кітая вывесці проста немагчыма. Таму што, з таго, што я там якось шукаў, глядзеў, у Кітаі здабываюцца некаторыя там гэтыя металы, мінералы, ці што там, дакладна ўжо не памятаю, карацей, якія там ужываюцца для пайкі вось гэтых мікрачіпаў, іншых там всялякіх электронных прыблуд і гэтак далей. І ўсё, што вырабляецца, скажем так, здабываецца на тэрыторыі Кітаю, з Кітая вывозіць нельга. Тобто, нельга вывесці уласна там нейкі там метал ці нейкі мінерал. Ось, але можна з гэтага металу ці мінералу стварыць прадукт, і яго ўжо можна экспартаваць з Кітаю. І уласна таму некаторыя прадпрыемствы, якія вось на гэтых мікрачіпах там ці нейкіх іншых электронных прыблудах завязаныя, яны знаходзяцца ўласна ў Кітаі, таму што там гэта можна зрабіць. Гэта будзе танней, ніж там гэтыя дэталі купаваць у Кітаі і збіраць там дзесьці ў Амерыцы ці нават там у Індіі, Пакістане і гэтак далей. Таму у гэтым плане Кітай мае перавагу над Расіяй. І таму, власна, я казаў, што прасцей дамовіцца з Кітаем, ніж з Расіяй. Ось. Яго не было, в них були фабрики по підробкам. Але глядзіце, калі раней там казалі, там щось там китайське, зараз уже ніхто не каже, що там китайські телефони поганыя. Так, раней яны ўсё гэта капіявалі, і праз вось гэтыя капіяванні яны атрымлівалі развіццё ўласных тэхналогій. Вітаю таксама Тымура Філоненка. І праз развіццё вось гэтых уласных тэхналогій яны зараз маюць свае тэхналогіі. І глядзіце, напрыклад, те ж самае зараз, калі ўзяць кітайскія вось гэтыя электрамабілі. Ввогуле яны проста там касмічныя нейкія, як самалёты выглядаюць. Ось. І па всялякім функцыям, якія там даступныя, нават калі параўноўваць з Тэслай, за ту ж самую, за цану значна меншую, ніж там Tesla S-Model, там, яка самая там прэстыжная. Ось. Той же там, напрыклад, Zikr, які там нафаршырованы просто максімальна, ён будзе каштаваць у 2 разы танней, ніж тая ж самая бізнес-мадэль Тэслы, таксама нафаршырована прям усім, чым магчыма. І не скажеш, што гэты Zikr нейкі паганы, ці чымсьці ён горшы за Тэслу. Ось, тэхналогіі зараз ўжо развіліся да такой ступеню, што ось гэта розніца між
нейкімі вытворчасцямі яна просто стае мізэрнай. Вось, ну гэта тое, што ты там у Тэсле, ну умоўна кажучы, што ты можаш праехаць на зарядзе 300 кіламетраў ці 280 кіламетраў. Ну гэта не істотна, умоўна кажучы. І вось такія вось дробныя, скажем так, адрозненні, яны не ўплываюць, але калі ў цябе, скажем так, машына ў 2 разы танней, а па якасці яна нічым не саступае, ось, а ў некаторых функцыях нават і перабольшвае вось гэтую Тэслу, умоўна кажучы. Ну гэта ўжо кажа пра тое, што там працуюць людзі, якія разумеюць, што яны робяць. Ну і зноўку ж гэта указвае на тое, што тэхналогіі вырашаюць зараз усё. О, Тымур, вітаю на ўзровень спонсарства Рекс. Я не памятаю, які гэта, першы ці другі. Ось. Дарэчы, ось Тымур, табе такі ўкід, я ось якраз да твайго прыходу казаў пра тое, што на месцы Спалучаных Штатаў я бы хутчэй спробаваў дамовіцца з Кітаем, таму што Кітай больш прагназованы і больш перадбачны. Ось, і, скажем так, не спробаваць Расею адарваць ад Кітаю, а наадварот, скажем так, знішчыць Расею і дамовіцца з Кітаем. І гэта было б, на мой уласны погляд, па-першае, выгаднейша для Спалучаных Штатаў. І праз гэта б яны больш атрымалі б і прэферэнцыяў, і ўплыву на міжнароднай арэне. Таму што з Кітаем можна дамовіцца, плюс там всялякія гандлёвыя гэтыя штукі, таргівельныя і гэтак далей. А з Расеяй, уласна, такога складана зрабіць. Да таго ж яшчэ і ў сучасным свеце. Мне цікава, што ты на гэты конт думаеш. Оце інстытут Канфуцыя, яго выкладачы зазвичай внештатні співробітники КГБ Китаю. Ось, так, давайте глядзець, що там яшчэ ў мяне было сёння там. Так, в принципе, про всравшегося Трампа. Про всравшегося Трампа я ўжо сказаў, і про тое, што ўжо на наступны тыдзень ён сабе вызначыў, скажем так, мэту, у якой ён усрэцца. А ўласна ён усрэцца ў размове з Пуцінам. І тым чаканням, якія ён там пакладае на гэтую размову з Пуцінам. Нічога не будзе. Як бы ён там не казаў, што там станоўчыя сігналы ён атрымлівае і гэтак далей. Я ўпэўнены, што нічога з гэтай размовы не выйдзе, пра што я ўжо, в прынцыпе, казаў. І астатні блок, щось як я доўга все гэта сёння, я думаў, швыдчэй неяк, хутчэй все распавяду, а тут амаль што гадзіну распавядаў пра усраўшагася Трампа. І пра нікчэмныя перамовы. Ні пра што. Перад нашым астатнім блокам в сённяшнім эфіры я вам нагадаю, што вы можете паставіць падабайку і напісаць каментар, ужо калі відэа выйдзе як відэа. А калі вы глядзіце ў запісе, то можете ўжо напісаць каментар на рахунак там таго, што мы абмяркоўвалі, што вы думаеце на гэты конт, стасоўна што зручнейшае было б дамовіцца з Кітаем, Спалучаным Штатам і гэтак далей. І пра тое, што ці ўсрэцца ўсё ж такі Трамп у размове з Пуцінам. Я ўсё ж такі ўпэўнены, што ён там усрэцца. Для чаго гэта ўсё неабходна? Падабайкі, каментары, а ўласна для таго, каб гэтыя тупыя алгарытмы Ютуба пачалі разбіраць і пачынаць і бачыць тое, што вось гэты кантэнт, які тут прадукуецца, што ён
цікавы, і бо сама праз такія вось дзеі алгарытмы Ютуба і прапануюць як мага большай колькасці людзей гэта ўсё паглядзець. Ось таму калі ось няма падабаек і няма каментароў, звычайна що і не будзе праглядаў, не будзе нейкага зрастання каналу і не будзе больш ставаць адэкватных людзей. А самае галоўнае, што не будзе збольшвацца не расейскамоўны сегмент Ютуба. А калі не будзе збольшвацца не расейскамоўны сегмент Ютубу, звычайна, што будзе збольшвацца расейскамоўны сегмент Ютубу. Чаго б я ўпэўнены гледачам уласна майго каналу вельмі б не хацелася. Таму трэба ставіць падабайкі і пісаць каментары пасля таго, як трансляцыя заканчваецца. Ось, таксама, калі вы не натхніліся тым, што напісалі каментар і паставілі падабайку, і вам падаецца, што гэтага замала для вас, ось, можете, ось як Тымур у чаце, як вы бачыце, стаць спонсорам гэтага каналу. Ось, у вас будзе такі зелёненькі нікнейм у чаце. Ось там зорачка такая яшчэ з'явіцца. І пакуль што тут не вельмі багата гэтых самых спонсораў. Таму, калі спонсораў будзе ўжо дзесь каля дзесятачкі хаця бы, я пачну ўжо штосьці рабіць асобна і для іх. Таму ось, ставайце спонсорамі, каб атрымліваць нейкі контент або раней, або атрымліваць той контент, які іншыя увогуле атрымліваць не будуць. Ось, і таксама вы можете падтрымаць мяне фінансава, мяне, мой канал, уласна, ось праз ось гэты QR-код, ось, які вы бачыце на экране, ось, за дапамогай інструмента Монобанку. Ось, а калі вы не працуе QR-код, ці вы там з тэлефона, ці з планшета, ці у вас там Linux, не ведаю, што там яшчэ можа быць, ось, то унізе пад відэа ёсць пасыланне на Монобанку, і там ужо за дапамогай інструментаў Монобанка вы можете падтрымаць мяне фінансава, за што я буду вам вельмі ўдзячны. Да таго ж, калі ваша падтрымка будзе дароўніваць і перабольшваць 500 гривень, тут яшчэ і трошкі экшончыку адбудзецца, але толькі калі гэта адбываецца ў прямым эфіры. А таксама, калі вы дзесьці за мяжой, напрыклад, і у вас няма магчымасці скарыстацца інструментамі Монобанку, тады можете скарыстацца платежнай сістэмай PayPal. Пасыланне на электронную пошту таксама вы можете знайсці ўнізе пад відэа. Так, Наталья Поліщук, апошняя будзе пра Светлану Ціхановскую. Не буду казаць пра тое, што не напісала яна нічога пра загіблага беларуса. І ввогуле ні адное медыа ціхановскае, я іх так і буду называць, тому што не бачу сэнсу іх неяк адрозніваць. Ось не напісала на гэты конт. Ось так там былі нейкія такія пару дробных гэтых самых там штосьці напісалі, але, скажем так, загалом гэта нікуды не выносілася. Ось, і сама Ціхановская пра гэта таксама нідзе не казала, бо ёй гэта не цікава. За гэта ёй не плацяць грошай, не даюць гранты і гэтак далей. Ёй куды цікавей пісаць пра іншыя рэчы, пра якія мы зараз з вамі і паразмаўляем уласна. Ось, а пачалося ўсё з таго, што у Албаніі адбываўся там гэты саміт з бяспекі Еўропы. Ось, на які нейкім дзівам Ціхановская таксама потрапіла. Ось, і патрапіў там яшчэ і Владимир Зеленскі. Ось, і было вельмі смешна бачыць, калі Ціхановскую, зразумела, што там ёсць піар-менеджеры гэтыя, якія там на гэтым грошы зарабляюць. Ось, якія паставілі яе проста на ўваходзе. Проста паставілі на ўваходзе, як швейцара. Толькі швейцары там звонку стаяць, і яна з унутрашняй стараны стаяла на дзвярах і проста там вітала ўсіх, хто заходзіў. І так сталася, што заходзіў у гэтыя дзверы і Владимир Зеленскі.
Вось, але усялякія гэта ціханаўскія медыа падхапілі гэта ўсё, што нібыта ось яно адбылося тое, што павінна было адбыцца яшчэ ў 22 годзе. Вітаю таксама Андрэя Калашчука. Ось, нарэшце все, паціснулі рукі. Ось, і Ціханаўская зустрэлася з Зеленскім. Ось, адразу я ўзгадаў дзесьці улетку, здаецца, 22 году, калі там у Вільнюсе там нейкае мерапрыемства праходзіла, куды паляцеў Зеленскі. Ось, і ой, выбачце, зараз. Ось, і тады выдалі, навіна была нібыта, што Ціханаўская перасеклася з Зеленскім. Ось, а як яна перасеклася, было дзіўнае такое фота, дзе шэраг стульяў стаяў, і сидзеў Зеленскі, і дзесьці праз 5 чалавек сидзела Ціханаўская. Ось, і гэта ось, у разуменні там Белсату, Хуяту, ну, усяго гэтага нібыта незалежнага смецця, гэта было Ціханаўская перасеклася з Уладзімірам Зеленскім у Літве. Ось. І тут так тое ж самае, толькі яшчэ больш смешнае. Ось гэтае відэа, дзе яна там з рознымі лідарамі сустракалася, там, ну, там Зеленскі, Страмер, і Мелані, і яшчэ там хтосьці, карацей. Ось, і нібыта ўсё. І все там вітаюць нібыта гэтую Ціханаўскую, хаця, ну, по факту яна просто іх там адлоўлівала, ну, прям грубо кажучы, адлоўлівала там таго ж самага Зеленскага на дзвярах, там Страмера дзесь там каля там гэтага раздачы кавы, ось, там Мелані там дзесьці таксама вылавіла, там на камеру абдымалася з ёй, але все гэта, ну, смешна, бо, скажем так, все гэта мае мала бы сэнс, калі б пра гэта пісалі б не толькі медыа Ціханаўскай. Бо, скажем так, паказчыкам таго, што ты ёсць уплывовая асоба, гэта тое, што, напрыклад, там, калі Зеленскі сустракаўся там з тым жа самым Страмерам, гэта прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі, ось, і, напрыклад, я падпісаны на інстаграм Зеленскага. І ў інстаграме Зеленскага з'явіўся запіс пра ось сустрэчу са Страмерам, дзе быў тэг на, уласна, самого Страмера, і ў інстаграме Страмера таксама ёсць пасыланне на тое, што Страмер сустрэўся з Зеленскім. Ось, і що ви думаєте, ці з'явілася у Зеленскага допіс про тое, што ён сустрэўся з Ціханаўскай? Як то кажуць, хуй там. Ніякага допісу і ввогуле ніякай згадкі пра сустрэчу з Ціханаўскай у сацыяльных сетках, мережах Зеленскага напісана не было. Што сведчыць не пра тое, што ён забыўся, а пра тое, што яму пахую просто на Ціханаўскую, што яна як была нікім, так нікім і застаецца. А тое, што ёй там атрымліваецца неяк фоткацца з нейкімі вядомымі персанажамі, ніякім чынам, ніякага ўплыву ёй не надае. Ну, ось як Андрій Калащук пише, на Зеленського всі кидались пообійматись і зробити фото. Тому що Зеленський уплывовая особа, а Ціханаўская гэта, як то кажуть, не приший пізде рукав. Ось яна, акрамя самой сябе, нікому не цікавая. Ось, і смешна пры гэтым чуць было, зноўку ж, павяртаючыся вось да гэтай догмы, не памятаю, хто з вядомых людзей пра гэта сказаў, што калі ты выкладаеш фотку з нейкай знаменітасцю, пасылаючыся, напрыклад, на знаёмства з ёй,
Гэта ўсё не мае сэнсу, калі гэтая самая знаменітасць таксама не выкладае фотку з табой, спасылаючись на знаёмства з табой. Ось, і гэта кажа пра тое, што вось вы там з гэтым чалавекам так, на адным узроўні, і ён там ганарыцца тым, што ось вы там знаёмыя. Ось, і Ціхановская там у яе медыа пачалі там ось гэта всялякія роспісы таго, чаго нібыта яна там дасягла ось гэтай прысутнасцю. І там пра тое, што як класна, што ось на гэтых мерапрыемствах з бяспекі ў Еўропе гучыць беларускі голас. Як класна, што Еўропа разумее, што без вольнай Беларусі не можа быць вольнай Еўропы. Блять, я не магу, як яны гэта все на сур'ёзных шчах увогуле друкуюць і посцяць. Гэта просто смешна. Ось, але яны друкуюць гэта і посцяць. Але калі звярнуцца зноўку ж да тых жа пастоў лідараў іншых краін, ці ёсць там увогуле нейкая згадка пра Беларусь, хаця б у адным прэс-камюніке вось гэтых лідараў. Ось столькі. Гэта не бясконцасць, не знак бясконцасці. Гэта 2 нулі. Гэта 2 нулі, гэта нават больш за 1 0. Ось, бо ніхто ўвогуле пра будь-якую Беларусь, пра ось той самы цудоўны голас Беларусі, які гучыць на гэтых самых міжнародных еўрапейскіх мерапрыемствах з бяспекі, ніхто з еўрапейскіх лідараў пра гэта ні слова не напісаў, акрамя Ціхановскай, таму што ёй проста гэта цікава. Яна ў гэтым зацікаўлена, але які ўплыў на гэтую самую бяспеку ў Еўропе можа аказваць Ціхановская? Правільна, ось такі. І таму пра гэта ніхто, акрамя гэтай самай Ціхановскай, і не пісаў. Гэта, ведаеце, якось хадзіць каля будынку, фоткацца і казаць, што ось гэта мой будынак. Ось, і мяне сюды там запрасілі, я там ось жыву, але пры гэтым ты просто, ты просто мінак ось у гэтым выпадку. І гэта смешна. Смешна мне, таму што я разумею, як гэта ўсё працуе, смешна яшчэ некаторым людзям, якія таксама на гэта звярнулі ўвагу, але ёсць, скажем так, як то кажуць, адэпты Ціхановскай, якія гэта спрымаюць як на сур'ёзных шчах, груба кажучы, якія кажуць, што ой, там Света, яна там такая ўплывовая, і там і ў Еўропе там яе паўсюль запрашаюць, і там беларускі голас. Я не магу, блядь, гэта паўтарыць, нахуй, каб не заржаць, блядь. Пізда. Ось, і беларускі голас гучыць там на гэтых бяспекавых мерапрыемствах, і там і там салідарнасць, і ўсё, што толькі можна, карацей, і ўсё. Яшчэ трошкі, і Лукашенка пойдзе. Скажа, все, я больш не магу, я памру са смеху. Ось, ёсць людзі, якія рэальна гэта ўсё спрымаюць на сур'ёзных шчах. І гэта сумна. Ось, і яшчэ адзін момант, які быў сумны, гэта у адным пасце, у адным і тым самым пасце, Ціхановская, не сама Ціхановская, гэта яе тупыя піар-менеджеры, якія могуць яе толькі як кансьержа паставіць на ўваходзе, каб яна там фоткалась і абдымалась. Як можна у адным пасце выкладаць фотку Ціхановскай з Зеленскім і выкладаць фотку Ціхановскай з Фіца? Ці Фіцо? Пахую, в прынцыпе. Як, блядь, можна выкладаць ось фоткі з гэтымі, по факту процілежнымі асобамі, не глядзячы на тое, што там Словаччына ў еўразвязе, ось, але, скажем так, все ведаюць, хто такі Фіцо. Ось, яшчэ там з Орбанам фоткі не выстачала, але там дзе быў увогуле Орбан там на гэтай сустрэчы, калі быў, напэўна, і з ім была фотка. Але, гэта як выкласці фотку, я не ведаю, з кім там, з Трампам і з Сі Цзіньпінем. Нібыта, мы дружкуем, типа, і з тымі, і з тымі. Ось, і гэта проста... І
блядь, і гэта блядь, патвара кажа пра нейкі еўрапейскі выбар. Тобто фотка з Фіцо гэта пра еўрапейскі выбар. Ось, і я не ведаю, як гэта каментаваць. Ну, гэта як, ведаеце, як зрабіць фотку на фоне там гэтай фашысцкай свастыкі і сказаць, мы супраць фашызму. Ці як у гэтым жарце. Я ненавіджу две рэчы, расізм і неграў. Ну, ось гэта ось прыкладна тое ж самае, што робіць Ціхановская, калі, па-першае, у адным пасце размяшчае фотку нібыта з уплывовымі еўрапейцамі, дзе Зеленскі страмер з аднаго боку і Фіцо з іншага боку. Ось, і яшчэ і заяўляе пра нейкі еўрапейскі выбар для беларусаў. Ось, які ўвогуле там не ёсць еўрапейскім, пра што я там на мінулых стрымах казаў. Хаця б нават проста праз колькасць беларусаў, якія ваююць за Украіну і якія ваююць супраць Украіны, таму што іх плюс-мінус парытэтна колькасць. Ось, таму ось гэта ўсё мне сумна, а хтосьці гэта ўспрымае сур'ёзна. І гатовы за гэта там рваць на сабе майкі. Я толькі за 500 гривень. За донаты сюды ад 500 гривень я толькі рву майкі. Ось, за падтрымку Ціхановскай я майкі не рву. Ось, таму ось так. В прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў вам сёння распавесці. І так, якось, ну, больш за гадзіну. Хаця я думаў, будзе трошкі хутчэй гэта ўсё адбывацца, але штосьці там гэты усраўшыся Трамп шмат часу заняў. Ось, ось, табе дзякую, Тымур, але на маё гэта самае пытанне ты так і не напісаў нічога. Што ты думаеш на рахунак? Можаш напісаць мне ў тэлеграму асабістыя. Што ты думаеш на рахунак таго, што амерыкосам было б зручней дамовіцца з Кітаем і разваліць Рашку? Дарэчы, хто вось хоча напісаць які-небудзь каментар, потым пад відэа, зараз я скончу трансляцыю, напішыце, як бы, як вы думаеце, ці ось рэальна гэта выглядала б, каб Сполучаныя Штаты не спробавалі там выцягнуць Рашку з лап Кітаю, умоўна кажучы, а, скажем так, знішылі Расею у тым фармаце, в якім яна ёсць зараз, і дамовіліся з Кітаем, таму што Кітай больш, скажем так, адэкватны, больш цывілізаваны, больш прагназованы і больш уплывовы, нават я б сказаў, ніж Расея, і таму з ім прасцей і больш зручней, і больш і прэферэнцыі бы больш з гэтага атрымалі Сполучаныя Штаты, калі б яны дамовіліся ўласна з Кітаем, спробавалі дамаўляцца з Кітаем, а не з Расеяй. Дуже цікава, як бы, ваша думка на гэты конт. Я ведаю, Андрій Калашчук, що вони не дамовляться, власне, праз нелюбов Трампа до Китаю. Але, скажімо так, коли був інший президент, больш разумны, а в прынцыпе, калі браць Трампа, в прынцыпе, гэта любы іншы прэзідэнт. Ой, я щось пайшоў, блядь, у разнос. Любы іншы прэзідэнт на месцы Трампа быў бы больш разумнейшы за Трампа. Ось, і таму, як бы, дамовіцца з Кітаем было б прасцей. Тобто на ўзроўні нават той же самой, умоўна кажучы, халоднай вайны, якая была паміж Савецкім Саюзам у свой час там, і заходнімі краінамі, ну, можна ж было гэта ўсё зараз так, гэтак же сама аформіць і з Кітаем. Тобто вы там гандлюеце, пра штосьці дамаўляецесь, але нібыта у вас там нейкія гэтыя самыя цёркі застаюцца у плане там нейкага ваеннага ўплыву. Ось, але адно іншаму ніяк не перашкаджала. Воно то так, але серед респів-епідемії великий антикитайський настрій. Вони впевнені, що з часом китайці не їбуть. Ну, російці вже, умовно кажучи, не їбали. Тому казати про те, що китайці не їбуть, а мабуть і не наїбуть. Нема же этого. Прикладов к этому нема, а з Росією вже є. І те саме у Китаї КПК не люблять США.
Ну, не любіць можна каго заўгодна і колькі заўгодна, але гэта не, як то кажуць, business is usual. Але гэта не заважае дамаўляцца, гандляваць і атрымліваць прэферэнцыі, атрымліваць тое, што табе зручна. Так, ты можаш там, ну, ненавідзець гэтых там піндосаў, умоўна кажучы, але ну, гэта выглядае, як ты будзеш ехаць на амерыканскай машыне і казаць, якія амерыканцы все піздаболы. І казаць пра тое, што ты ненавідзіш амерыканцаў. Ось, ну, ці тое ж самае, калі там амерыканец будзе ехаць на фаршырованому зікері замест Тэслы па там якой-небудзь Пенсільваніі, казаць, кітаёзы, блядь, заебалі, пиздец. Знішчыў бы іх там ядернай боегалоўкай. Ну, гэта смешна. Але, скажем так, business as usual, ось у гэтым плане. І як па мне, прасцей бы было б дамовіцца Сполучаным Штатам, уласна, з Кітаем, а не спробаваць ось уратаваць Расею і праз ось гэтае незразумелае ўратаванне Расеі паслабіць Кітай. Ось, таму даволі цікавая, на мой погляд, тэма. Напішыце, ось зараз скончыцца трансляцыя, напішыце ў каментарах, що ви на гэты конт думаеце. Це ленінська ідея повісити буржуя на шнурку, який в нього купив. Ну, власне, так і ёсць. Тому кажу, тое, що ёсць нейкія суперечкі, ось, скажем так, дзе, скажем так, гэта на нацыянальным узроўні ось гэта прывіваецца ось гэта ненавісць да іншай нейкай нацыі, якось там у Савецкім Саюзе там гэта все насаджвалі, що там заходнія там піндосы, буржуі, там гэтак далей, капіталісты, што гэта все пагана, ось, але гэта ж пры гэтым гэта не заважала там прадаваць гэтым буржуям уласную нафту. Не заважала. Як потым пасля развалу Савецкага Саюза не заважала купаваць інамаркі. І калі нават бэушная інамарка была прэстыжнейшай за новую там савецкую машыну. Ну, хто там хоча ездзіць на Ладе 2110, калі можна там взяць там нават 20-гадовае BMW якое-небудзь, якое будзе лепш. Таму гэта ўсё такое. Так, ну і будзем завершваць. Я вам нагадаю, што можете паставіць падабайку, напісаць каментар, пра што каментар я вам толькі што мы абгаворвалі. Неабходна гэта для алгарытму Ютуба, каб больш людзей разумелі, што гэты алгарытмы Ютуба разумелі, што гэты контент цікавы і прапаноўвалі яго большай колькасці людзей. Ось, і калі вы не натхніліся тым, што ось вы паставілі падабайку і напісалі каментар, можете яшчэ падтрымаць гэты канал фінансава, ставаць спонсорам, у вас з'явіцца зялёны нікнейм ось у чаціку, як у некаторых вы бачыце. Ось потым для спонсораў, хутчэй за ўсё, калі іх будзе там пэўная колькасць, я пачну рабіць нейкі асобны контент. Таксама можете падтрымаць праз ось гэты QR-код і інструменты Манабанку, калі вы глядзіце там з тэлефона, планшета ці чагосьці іншага і не можете адсканаваць QR-код, унізе пад відэа ёсць пасыланне на Манабанку. А калі вы знаходзіцесь здесь за мяжой і у вас няма магчымасці скарыстацца інструментамі Манабанку, можете скарыстацца платежной сістэмай PayPal. Пасыланне на электронную пошту вы знайдзеце унізе таксама пад гэтым відэа. В прынцыпе, на гэтым усё. Дзякуй за тое, што глядзелі, пісалі свае думкі, каментары, пытанні, ось, створвалі вось гэты самы інтэрактыў. Ось, як па мне, ўсё вельмі было цудоўна. Чакаю вас праз тыдзень, калі нічога не зменіцца, в прынцыпе, могуць мяне забраць. Ось, але там калі што, я пра гэта ўсё павядомлю. А пакуль што анансуем на наступны тыдзень, тая ж самая нядзеля, 8 вечара, як звычайна, за любых абставін, мы з вами сустрэнемся і правядзем гадзінку-паўтары у цудоўным абгаворванні таго, як зноўку Трамп усраўся.
Ось, дякую вам за увагу. Слава Україні і живе Білорусь!